9 мая этот День Победы порохам пропах. Вялікая трагедыя для беларускага народу, якую сёння рэжым выкарыстоўвае для таго, каб рабіць з людзей балванаў, у чым хлусня і чаму сапраўднымі нашчадкамі Сталіна і Гітлера з'яўляюцца Лукашенко і Пуцін. На сувязі гісторык Яўген Красулін, вітаю вас. День добрый. Рация. Нам расказваюць у кіне, у лукашэнкаўскіх гісторыях, што вось вялікая чынная вайна пачалася 22 чэрвеня 41 года. Тотальная ж хлусня, таму што ўсё пачалося з пакта Молатава-Ріббентропа, другая сусветная вайна. І вось 1 верасня 39 года нацысты нападаюць на Польшу, разам з камуністамі дзярбаняць гэтую Польшу. Заходняя Беларусь адыходзіць у склад БССР, а беларускія гарады, па факце, Берасце, Гародню, Баранавічы, Люфтваффе бамбіла ўжо у першыя дні верасня 39 года, ўжо тады гінулі людзі, знішчаліся нашыя гарады. Спадар Яўген, усё правільна расказваю? Ну, у целом так, слушно, але тут, калі казаць пра гісторыю другой сусветнай, варта не забываць, што яна ахапіла тэрыторыі шырэйшыя за Еўропу, і яна ішла і ў Афрыцы, і ў Азіі, і, уласна кажучы, завяршылася яна і пачалася, як шмат хто лічыць, у Азіі, і там жа і завяршылася. Цяпер шмат хто з гісторыкаў, з тых гісторыкаў, якія займаюцца гісторыяй Азіі, указваюць на дату 7 ліпеня 1937 году. Гэта пачатак, як бы мы цяпер казалі, паўнамаштабнай вайны паміж Японіяй і Кітаем, Японскай імперыяй і Рэспублікай Кітай. І вось, дарэчы, Кітаю пасля пачатку паўнамаштабнай вайны японцаў супраць яго даволі актыўна пачалі дапамагаць і Злучаныя Штаты, і Савецкі Саюз, дарэчы, там беларусы ваявалі, беларускія лётчыкі на баку Кітайскай рэспублікі. Так што можна казаць, для нас таксама тады пачалася гэтая вайна. І ў выніку-то гэта тое, што Злучаныя Штаты актыўна дапамагалі Кітаю і ўводзілі санкцыі эканамічныя супраць Японіі, гэта прывяло да японскай атакі на Пёрл-Харбар. Вось зноўку можна ж было спрагназаваць, што Японію чакае крах у выніку гэтай атакі, бо ў яе рэсурсаў малавата. І сапраўды, па выніку японскі флот з лета 44 году стаяў на прыколе, бо ў яго паліва проста тупа не было для аперацыі. Но, тым не менш, японцы палезлі, тут логіка не заўжды дзейнічае. І ў выніку сусветная вайна, вось яна і распаўсюдзілася. І на Атлантыку, і на Індыйскі акіян, на Ціхі, і на Афрыку, і на Азію, Еўропу. Ось нават крышачку на Амерыку, зусім крышачку. Вяртаемся ў Беларусь, на еўрапейскі кантынент. Многія да сёння не могуць паверыць, што ў пачатку другой сусветнай гітлераўцы і сталіністы былі саюзнікамі. То паглядзіце на кадры сталінскай кінахронікі. В расположение советских войск прибыли представители германского командования. Командующий кавалерийским корпусом комдив товарищ Еременко уточнил в беседе с немецкими офицерами порядок дальнейшего продвижения советских и германских частей в границе обоюдных государственных интересов СССР и Германии. Рация. Ужо 22 верасня 1939 года, пасля таго, як нацысты напалі на Польшу, у беларускім Брэсце па цэнтральнай вуліцы праходзіў сумесны сталінісцка-нацысцкі парад, ехала нямецкая тэхніка, чырвонаармейцы там стаялі па баках, у тым ліку прымалі гэты парад. Вось такое сяброўства, нацысты са свастыкамі, чырвонаармейцы з сярпом і молатам стаяць, братаюцца, дзеляцца папіросамі. Спадар Яўген, як вы лічыце, увогуле, нацызм як ідэалогія і сталінізм, абое-рабое, можна ставіць знак роўнасці? Уласна кажучы, так. Мы вельмі шмат заўважым падабенства. Для жадаючых можна паставіць такі эксперымент, паглядзець першую праграму Усерасійскай камуністычнай партыі бальшавікоў і параўнаць з праграмай НСДАП
нямецкай нацыянал-сацыялістычнай партыі, ну, скажем, 19-го года, пабачым, што даволі шмат блізкага у канцэпцыях, якія ў гэтых праграмах. Калі паглядзець вось на праявы гэтых рэжымаў, можна выдзеліць агульныя рысы, якія, уласна кажучы, і робяць падабенства, ну, літаральна люстэркавым паміж імі. Значыць, гэтыя рэжымы, яны абодва кажуць пра асаблівыя нейкія прывілеі для пэўнай групы людзей. Калі у Савецкім Саюзе гэта, умоўна кажучы, пралетарыят, так, працоўныя людзі, а ўсе астатнія групы, там, такія як інтэлігенцыя, сялянства і гэтак далей, яны так на другім месцы знаходзяцца. У Нямецчыне нацыстоўскай гэта нямецкая нацыя, ці як яе называлі арыйская раса, больш шырока. І, адпаведна, усе астатнія групы людзей, яны вымушаны падпарадкоўвацца гэтым дзвюм групам. Прычым, зноўку, ну, зразумела, што і працоўная кляса з аднаго боку, арыйская раса з іншага боку. Гэта толькі прыкрыццё. Для больш вузкіх, там, вельмі абмежаваных групаў элітарных, якія прыпісваюць сабе права казаць ад імя большасці і права затыкаць гэтак званую меншасць, нягледзячы на тое, што па сутнасці-то ў меншасць большасць-то і ўваходзіць. І далей яшчэ адно вельмі істотнае падабенства і вельмі такое паказальнае, характэрнае не толькі для нацыстоўскага рэжыму, не толькі для бальшавіцкага рэжыму, для любога таталітарнага рэжыму. Гэта сітуацыя, калі ідэя нейкая ставіцца вышэй за інтарэсы людзей. І, адпаведна, інтарэсы дзяржавы таксама ставяцца вышэй за інтарэсы людзей. Вось як толькі мы ў палітыка бачым такі пунктик, што вось галоўная гэта ідэя, там галоўнае гэта трыумф пралетарыяту і пралетарскай рэвалюцыі. Галоўнае гэта шчаслівае жыццё і шырокія прасторы для арыйскай расы. Опанькі, вось тут мы і трапляем у такую сітуацыю, калі прыходзіць, груба кажучы, нейкі хлопец у скуранцы і ад імя дзяржавы, ад імя гэтай ідэі, пагражаючы маузерам ці чым там яшчэ ён будзе ўзброены, пачынае дыктаваць людзям умовы. І ў такой сітуацыі, канечне, падобныя рэжымы будуць адтаргаць тое, што абараняе людзей. У першую чаргу правы чалавека. Вось недарэмна ж усе гэтыя рэжымы, што пуцінскі, што лукашысцкі, яны вядуць актыўны наступ на само паняцце правоў чалавека. Яно высмеиваецца, яно выціскаецца кудысьці ў маргіналію, яму прыпісваюць разнастайныя там, ну, як правіла, псеўдашкодныя рысы і моманты, там, нейкую небяспеку яму прыпісваюць, што, маўляў, вось яны давядуць нас з гэтымі правамі чалавека невядома да чаго. А насамрэч яны змагаюцца за сваё права падпарадкоўваць людзей і карыстацца іхняй працай, іхнімі жыццямі, іхняй маёмасцю і гэтак далей. Людзі, нацыі, якія перажылі падобныя рэжымы, яны, ну, як правіла, іх адвяргаюць. Ну, як бачым на прыкладзе той жа Расіі, падчас яны вяртаюцца, вось недарэмна яны абралі адным з галоўных сваіх лозунгаў, гэта можам паўтарыць. Могуць, но паўтарыць, вось, трэба ім памятаць, да чаго прыйшоў арыгінал, да Нюрнбергу. Вось, так што гэта можа быць лягічным завяршэннем іхняга паўтору. Ну, паўтарыць ужо могуць паспрабаваць хутка, я думаю, у перспектыве паўгода-года, так, нападам на Балтыю, магчыма, нейкімі вайсковымі правакацыямі. Вы, спадар Яўген, казалі пра ідэю. Мне-то здаецца, ідэя – это вельмі важная рэч. У лукашэнкаўскага рэжыма якраз няма крэсленай ідэі. Пры гэтым правы чалавека – гэта краевугольны камень, ну і павінен быць адпаведны баланс. Рацыя. Спадар Яўген, я хачу у вас пытацца пра паліцаяў з нібыта БЧБ павязкамі, якія нібыта палілі беларускія вёскі. Значыцца, у пачатку Другой сусветнай вайны, там, вялікая чына, як хочаце, кажыце, беларусы рабілі выбар і апыналіся па розныя бакі барыкад.
І при сталінізме, мы ўжо закранули момант з рэпрэсіямі, існуюць лічбы, што сталіністы толькі расстралялі блізу, ну там знішчылі фізічна, скажем так, блізу 370 тысяч беларусаў. Гэта без уліку дэпартаваных, з якіх там іх было з 39 па канец 40 па 200 тысяч чалавек, якіх выслалі з Беларусі кудысьці там у Сібіры, і загінулі ў выніку таксама многія з гэтых людзей. Карацей, вельмі многа ад сталіністаў нашыя людзі пацярпелі. Адпаведна, калі прыйшлі нацысты, то людзі, якія ненавідзелі бальшавікоў, ну, шлі ў гэты калабарацыйны рух. Хтосьці быў проста шкурай паліцаем, так? Хтосьці проста такім чынам спрабаваў ратавацца так у складаны вайсковы час. Хтосьці марыў пра незалежную Беларусь, як той жа Бандера пра незалежную Украіну, толькі эта ідэя нацыстам вельмі не падабалася. Бандера правёў большую частку Другой сусветнай у канцлагерах, ягоную сям'ю знішчылі. Ну, што ты дакажаш, што раскажаш лукашэнкаўцам і пуціністам. Дык вось, існуе лічба, што у калабарацыйным гэтым руху было не менш за 70 тысяч беларусаў. Некаторыя, калі шалі вагаў, пахіснуліся ў іншы бок, сталі партызанамі, скончылі вайну пабядзіцелямі. Ну, пра гэта ж лукашэнкаўцы не расказваюць і не абмяркоўваюць, але кожны год пад 9 траўня раскрушваецца дэзінфармацыя пра тое, што нейкія там паліцаі з БЧБ павязкамі нібыта палілі беларускія вёскі. Спадар Яўген, магло такое быць? Давайце от шчыра пра гэта пагаворым. Ну, ад самога пачатку гэтага не магло быць, бо ў паліцыі не было БЧБ сімволікі. Вы ўпэўнены? Сімволіка была, напрыклад, у Саюзу беларускай моладзі. Вось яны насілі так гэтыя павязкі, но яны не ўдзельнічалі ў ніякім разе ў рэпрэсіях. Дакладна. У акцыях яны не ўдзельнічалі. Гэта была чыста такая працоўная арганізацыя моладзі, вось, якая выконвала нейкія ўжо фізычныя працы. Вось, зброі не насіла. Увогуле, канечне, вось гэтае пытанне сімволікі і калабарацыі. Ну, вы абсалютна слушна распавялі пра тое, што вось на гэтую супрацу там з тым жа нацыстоўскім рэжымам людзі ішлі па вельмі розных матывацыях. І сапраўды былі тыя, хто вітаў немцаў, бо тое, што зрабілі бальшавікі за час свайго панавання ў Беларусі, што на ўсходзе, што на захадзе, канечне, гэта, скажем так, ну, нараджала ў людзях жаданне пабачыць нейкую іншую ўладу. Ну, а што рабіць, калі па начох ты чакаеш кожную ноч грукату ў дзверы, калі у цябе адбіраюць усё, вось як казалі там некаторыя людзі, вось у нас зямля вакол хаты, участак, прычынаешся, а гэтую зямлю пад вокны абрэзалі. Зразумела, ну каму гэта хочацца, каб у твой дом нехта ўламываўся, той жа хлопец у скуранцы з маузерам, і ўсё з гэтага дому выносіў. І, адпаведна, калі прыходзіць новая ўлада, ну, спадзяванне, прырода чалавека, яна нараджае спадзяванне, яна прыштурхоўвае да нейкай надзеі на лепшае. І можа пры іх будзе добра. Ну і зноўку, хто яго ведае, чым вайна скончыцца. Вось як ліха пакаціла нямецкая армія па тэрыторыі Савецкага Саюза. Ёсць, дарэчы, такі міф распаўсюджаны, што там еўрапейскія краіны за некалькі тыдняў капітулявалі, так, перад Нямецчынай. А Савецкі Саюз, як трымаўся. Насамрэч, калі паглядзець па тэмпах акупацыі савецкай тэрыторыі, там тая ж Францыя блізка не стаяла. Ось немцы нават у жніўні яны крышачку так прытармазілі, бо яны апераджалі графік акупацыі савецкіх тэрыторый. Можа, калі б не прытармазілі, там не памылкі Гітлера стратэгічныя, то хто яго ведае, чым бы гэта ўсё скончылася для свету ў тым ліку. І вось калі беларусы на гэта ўсё глядзяць, ну што, вось ёсць варыянцік, што нацысты перамогуць, значыць, наш шанец будзе вось з імі. А іншыя таксама думаюць, што нарэшце мы пазбавіліся бальшавікоў, у нас будзе незалежная дзяржава. Бо нешта такое вось ідзе ад гэтых нацыстаў, што можа быць, у тым ліку ўсходняе міністэрства Розенберга, яно аддае пэўнае спадзяванне думаць пра гэта. І такім чынам, зноўку, сем'і, якія
аднаго сына адпраўлялі ў партызаны, другога ў паліцыю, каб ну так вось не усе яйкі ў адзін кошык складваць. Мала ли у чый бок пагарнецца. Ось і такім чынам вось калі казаць пра колькасць калабарантаў, яна адносна ну, нармалёвая. Вось колькасць калабарантаў з расійскага боку яна ўражвае. Яна ўсіх уражвае, там ацэнкі ад 500 до 800 тысячаў. Да вы што? Чыста вось з расійскіх тэрыторыяў. Тыя, хто перайшоў на бок Нямецчыны, у вермахце у тым ліку ваявалі. Ніколі ў гісторыі такіх маштабаў не было. Вось гэтага пераходу на бок ворагу, што таксама характарызуе у тым ліку тагачасныя савецкія ўлады. Вось гэты сталінскі рэжым. Што няма матывацыі абараняць гэта. Наадварот, ёсць матывацыя пайсці паваяваць супраць яго. І што тычыцца, вось вяртаемся да сімволікі. Сімволіку выкарыстоўвалі даволі шмат калабарацыйных арганізацый у розных краінах Еўропы. Гэта і ў той жа Францыі, зразумела, ваявалі пад французскім трыкалорам, бельгійцы выкарыстоўвалі свой сцяг, нарвежскія фашысты таксама выкарыстоўвалі нарвежскі сцяг у якасці сваёй эмблемы. Нават брытанскія фармаванні былі вельмі маленькія, там лічаныя адзінкі людзей, но у іх таксама быў гэты самы брытанскі сцяг на эмблеме. Што тычыцца расейцаў, вось старанна забываюць гэты факт. Расійскі трыкалор таксама выкарыстоўваўся актыўна, ёсць фотаздымкі. Канечне, руская асвабадзітельная армія, яна выкарыстоўвала больш андрэеўскі сцяг, вось гэта белае поле з касым блакітным крыжам на ім. Но ёсць фотаздымкі, якія пацвярджаюць выкарыстанне расійскімі калабарацыйнымі атрадамі і вось гэтага расійскага трыкалору. У мяне быў знаёмы, дзяцінства якога прыпала на Другую сусветную вайну. Ён быў у акупацыі ў беларускай вёсцы. У яго вельмі кепскі позірк праз тое, што вось такія людзі з трыкалёрам расійскім на рукаве прыйшлі ў хату, штосьці ім там не спадабалася, і яму ў вочы газу налілі. Но з таго часу ён вось літаральна не мог глядзець на гэты расійскі сцяг, бо калабаранты яго выкарыстоўвалі. Цяпер ён цудоўна вывешваецца на вуліцах беларускіх гарадоў. Дзе той імпэт, з якім яны змагаюцца супраць чырвона-белага, якія па іх версіі насілі таксама беларускія калабаранты. Но пры гэтым зноўку не адзначана ніводнага выпадку, калі б гэты сцяг выкарыстоўваўся падчас карных акцый, асабліва супраць мірнага насельніцтва. Гэта быў сцяг, скажем так, ідэі незалежнай Беларусі, не нацыстоўскай Беларусі, не Беларусі ў складзе Трэцяга райху. Гэта быў сцяг спадзявання на самастойную дзяржаву. Дарэчы, і немцы яго больш пачынаюць так дазваляць у той час, калі для іх пачынае вельмі кепска ўсё складацца на фронте. Дарэчы, ад франтавікоў, не ад кагосьці. Ад франтавікоў, якія прайшлі вось гэту Другую сусветную, дакладней Вялікую айчынную, па наменклатуры цяперашніх уладаў, яны некаторыя казалі потым, што ну, калі б немцы праводзілі іншую палітыку ў дачыненні да гэтых акупаваных тэрыторыяў з іх насельніцтвам, тады вынік вайны мог бы быць зусім іншы. Так што, выбачаюся, вось гэтая вайна супраць сцягу, яна зразумела, што матывавана не выкарыстаннем калабарантамі гэтага сцягу. Бо, як мы бачым, калабарантаў было шмат, і сцягоў у іх было вельмі шмат. У тым ліку і той, які зараз яны там у дзёсны цалуюць. Гэта вайна супраць незалежнай Беларусі, супраць ідэі незалежнай Беларусі і свабоднай Беларусі. І паколькі народ у 20-м годзе прадэманстраваў сваю адданасць, сваю прыязнасць гэтаму сцягу, дык тут яны карыстаюцца вось гэтым метадам, гэтым інструментам, пазбаў народ сімваляў,
І тады народ, уласна кажучы, фактычна распадзецца. Рация. Адна з катастроф у Беларусі, сапраўдных катастроф падчас другой сусветнай вайны, гэта Халакост. Таму што яўрэі гэта была значная частка, скажам так, беларускай грамадзянскай супольнасці, беларускага народа. У 20-х годах ідыш быў адной з дзяржаўных моваў. Паглядзіце на айцоў сучаснай ізраільскай дзяржавы. Колькі прэм'ер-міністраў, у тым ліку культавых людзей, нобелеўскіх лаўрэатаў. Колькі прэзідэнтаў, першы прэзідэнт Ізраіля, это выхадцы з Беларусі. Іх нацыянальны герой нумар 1, віленскі Гаон, гэта нарадзінец вёскі Сялец на Берасцейшчыне. То бок для нас, ввогуле, гэта яўрэйская спадчына, іх унёсак у Беларусь, ён вельмі важны, а Халакост проста выкасіў эту значную частку беларускага грамадства, бо яўрэі жылі поруч з беларусамі з часоў Вялікага княства Літоўскага, здаецца, там з канца 14 стагоддзя это было. І гэта вялікая катастрофа. І сёння лукашэнкаўцы, значыцца, расказваюць, ухапіліся за ідэю генацыда, і там ні слова пра яўрэяў, адмаўляюць Халакост. Як і, значыцца, сталіністы, як і гітлераўцы. Спадар Евгена, навошта яны увогуле за эту ідэю генацыда беларускага народа ухапіліся зараз і нацягваюць саву на глобус? Зноўку, гэта адзін з інструментаў, пры дапамозе якога яны імкнуцца дасягнуць сваёй мэты. А мэта гэта замацаваць сваю ўладу і цалкам падмяць пад сябе беларускі народ. Зноўку тут вельмі блізка стаяць вось гэтыя інструменты вынішчэння сімваляў беларускіх. Ось звязаць гэта ў адзінства, нацызм, які фу-фу-фу, плюс калабарацыю, праз калабарацыю сімвалі беларускія нацыянальныя, і праз калабарацыю увогуле па беларускай нацыянальнай ідэі нанесці смяротны, як яны спадзяюцца, удар. І вось тут, канечне, казаць, што глядзіце, вось гэтыя ўсе продкі гэтых апазіцыянераў беглых, яны ж забівалі беларусаў, яны тут праводзілі генацыд, з тым прыцэлам, што яны сюды прыйдуць да ўлады, як вы жадаеце, яны вам яшчэ адзін генацыд зладзяць. Класічны зноўку прыём перакладання з хворай галавы на здаровую, бо відавочна, што якраз па мадэлі нацыстоўскага рэжыму дзейнічаюць яны, як і па мадэлі бальшавіцкага рэжыму. І тут, на жаль, грамадству чакаць вельмі мала чаго трэба. Ну і зноўку, плюс вось гэтае ўзвялічванне гэтак званай вялікай айчыннай вайны, што Пуцін спачатку, потым ужо Лукашенко за ім прыстроіўся, пачаў выкарыстоўваць дзеля легітымацыі сваёй улады. Вось як у дэмакратычных краінах улада робіць сабе легітымнай. Так, каб народ яе прызнаваў, падпарадкоўваўся, выконваў распараджэнне. Гэта выбары. Бо па ўсіх канстытуцыях носьбіт вышэйшага суверэнітэту, гэта народ, ён вырашае, хто будзе ажыццяўляць кіраўніцтва, якія зноўку праграмы будуць ажыццяўляцца. Вось, і тут у людзей не ўзнікае пытанняў да ўлады, бо законнасці гэтай улады, бо яна, якая там не якая, но прыйшла да ўлады праз выбар людзей. Пуцін цудоўна разумее, што ён прыйшоў да ўлады не праз выбар людзей. Што там не казалі пра расейцаў, яшчэ ў 99-м годзе, вось калі яго абіралі ў першы раз, там сярод расійскіх паліттэхнолагаў розныя хадзілі лічбы, но ў асноўным, што ўсё ж такі ему дакінулі там адсоткаў 10. Но зноўку, гэта за што набыў, за то і прадаю, не факт. Но тым не менш, відавочна, што праз выбары ў Расіі і ў Беларусі тым больш легітымізаваць уладу нельга. Ось за савецкім часам, як камуністычная партыя легітымізавала сваю уладу. Таксама выбары, дзіўнае дзеянне ў Савецкім Саюзе. Вось, яна рабіла гэта праз перамогу ў грамадзянскай вайне. Вось мы перамаглі ў грамадзянскай вайне, таму мы маем права кіраваць.
Потым, ну, другая сусветная, яна, вось Сталін яе вельмі не любіў, гэтую вайну. Ён, мусіць, хацеў іншага нейкага выніку гэтай вайны, таму зноўку ён страшыўся вайскоўцаў, страшыўся генералітэта, і вось ён не прадвігаў гэтую ідэю. Гэта ўжо Брэжнеў пачаў, вось гэты рэнесанс вялікай айчыннай, тады ж з'явілася гэтая абрэвіатура ВОВ, вось музей ВОВ, якіх такіх ВОВ, вось Пуціна, што ли, і нейкіх іншых. А Путін узяўся ўжо ўсур'ёз гэта ўсё размываць, што вось мы перамаглі у вялікай айчыннай вайне, мы выстаялі, заўважым, супраць усёй Еўропы. Зноў мы отодвигаем усіх саюзнікаў, якія ваявалі на Ціхім акіяне, якія ваявалі ў Паўночнай Афрыцы, якія ваявалі на Сіцыліі, якія ваявалі ў Паўднёвай Італіі. Гэта мы ўсё прыбіраем. Не, мы адны выстаялі. І таму мы маем права кіраваць. Ды яшчэ і дыктаваць свае ўмовы гэтым самым нашым заходнім суседзям і партнерам. І Лукашенко, уласна кажучы, за гэтым вось прыладкаваўся так, што, маўляў, так, самае святое для нас гэта другая сусветная. Вось яны прыватызавалі гэтую тэму, і паколькі перамаглі ў гэтай вайне, значыць, мы пераможцы, значыць, мы маем права кіраваць. Вось, а далей мы выкарыстоўваем гэтую вайну дзеля таго, каб вось у тым ліку і спляжыць нашых апанентаў. Мы прыпісваем сабе перамогу, а яны вось былі гэтыя самыя праваднікі Халакосту, геноциду і гэтак далей. Усё на гэта скінем. Но, дарэчы, што цікава, заўважыў вось літаральна ў апошнія, можа, тыдні на расійскім матэрыяле. Так, вялікая айчынная, 9 траўня, ўсё такое, но пакрысе вось гэтая дата, 9 траўня, пачынае прывязвацца да вайны ва ўкраіне. Ну, але гэтая гіпотэза пра легітымізацыю рэжымаў, гэта вельмі цікава, я спадзяюся, што глядач зразумее. Рацыя. Спадар Яўген, на жаль, справа ідзе да Трэцяй сусветнай вайны. Яшчэ Уінстон Чэрчыль, мудры чалавек, пасля Ялцінскай канферэнцыі, здаецца, казаў, што новыя нацысты будуць прыкідвацца антыфашыстамі. Вось была падобная кшталту фраза. Як у ваду глядзеў, так яно і выйшла, таму што это вот рэжымы, пуцінскі рэжым асабліва. Ну, это ж все элементы расійскага нацызму, это праўда. Ну, а Трэцяя сусветная, яна раскручваецца. Вы сёння расказалі цікавыя рэчы, пра якія я раней не задумваўся, што другая сусветная пачыналася ў Азіі і там скончылася. Ну, ўжо Трэцяя сусветная мы можам канстатаваць, што яна пачынаецца на нашым кантыненце, блізка каля Беларусі. Хто будзе ваяваць з кім? Хто будзе на баку новай фашысцкай восі? Вы казалі, што Трэцяя сусветная пачынаецца ў Еўропе, но яе галоўны тэатр баявых дзеянняў цалкам можа быць на Ціхім акіяне. І зноў Азія. Мы разумеем, што, ну, тут, скажем, памяняюцца месцамі. Вось гэтыя цэнтры, якія застануцца ў свядомасці людзей. Цяпер гэта ўсё пачынаецца ў Еўропе, но сусветныя эканамічныя і такія вайсковыя цэнтры, яны цяпер не зусім у Еўропе. Гэта хутчэй Кітай, Злучаныя Штаты Амерыкі. Вось канфлікт паміж імі цяпер больш, скажем, займае розумы людзей, ну, больш-менш так аддаленых ад украінскіх падзеяў і ўсходнееўрапейскіх падзеяў. Што тычыцца Трэцяй сусветнай, вось тут зноўку вельмі цікавая сітуацыя. Усе казалі пра немагчымасць паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Бо зразумела, што гэта з боку Расіі стрэл не ў нагу ўжо, а ў галаву сабе. Тым не менш, яна... У стратэгічнай перспектыве, так? Так, бо нават калі паглядзець патэнцыялы эканамічныя, вайсковыя Расіі і краін НАТО, з якімі цяпер Расія збіраецца ваяваць, тут непараўнальна. Тым больш, калі яшчэ Злучаныя Штаты Амерыкі сюды дадаць. І таму, я думаю, Расія разлічвае не на эканоміку, не на тэхналогіі, у тым ліку вайсковыя,
а хутчэй на людзей. Яна разлічвае на дэмагогію, на падман. Гэты ціск на чалавечую свядомасць, ціск на эмоцыі, не на разум, на эмоцыі. Можна глядзець, як дзейнічаюць гэтыя разнастайныя расійскія цэпсо у прэсе, у сацыяльных сецівах. Яны пачынаюць даносіць еўрапейцам ідэі, што навошта вам гэтая вайна, гэтая вайна ідзе далёка. І такім чынам і яшчэ даводзяць, што вашыя палітыкі, яны вас штурхаюць да вайны, яны кажуць, што яна непазбежна, насамрэч яе вельмі проста пазбегнуць, будьце проста нейтральнымі, будьце мірнымі, выйдзеце з НАТО, з гэтай агрэсіўнай арганізацыі, і ўсё будзе цудоўна. Но ёсць спадзяванне, што нейкі адсотак расейцы такім чынам захопяць, спадзяванне з боку расейцаў. І гэта будзе такая добрая пятая калённа дзеля таго, каб урэшце ўсё ж такі ўварванне правесці. Уступіць у дзеянне пятая калённа, і яна сама знішчыць свае нацыянальныя ўрады, яна зробіць немагчымым супраціў з боку тых жа еўрапейскіх краін, і тады для Пуціна будзе профіт. Калі гэтыя ўсе грамадствы падманутыя спахопяцца і зразумеюць, што іх падманулі, і прычым падманулі смяротна, будзе ўжо запозна. Я думаю, гэта на тое, на што разлічвае Расія. Хто дапаможа Расіі ў гэтай сітуацыі? Першая, канешне, думка Кітай. А хто ж яшчэ? Можа быць, які лакаматыў працэсу. Калі пачалася паўнамаштабная вайна ва ўкраіне, да мяне шмат звярталіся па каментары наконт Кітаю. Як Кітай падтрымае Расію. І вельмі здзіўляліся, калі я казаў, што Кітай не будзе падтрымліваць Расію. Па меншай меры маштабнай, па меншай меры так, каб гэта было заўважна. Ён будзе наадварот дыстанцыянавацца. Бо Кітаю гэтая вайна як сярпом па галаве. Кітаю патрэбны гандлёвыя шляхі, пажадана, якія пад ягоным кантролем знаходзяцца, і Кітаю патрэбны рынкі. Калі ў Еўропе будзе вайна, пра які еўрапейскі рынак самы мёдам памазаны для кітайцаў, будзе ісці гаворка. Но Кітай не кіне падтрымліваць уціхара, абыходнымі шляхамі, падтрымліваць Расію. Но трымаць гэта, скажем так, на ўзроўні тлеючага канфлікту, каб і ў Еўропы быў галаўны боль, і ў Расіі быў галаўны боль. А ў кітайцаў галаўнога болю было па мінімуму. А калі нападуць на Тайвань, спадар Яўген, это ж все будзе азначаць, што яны таксама ўключацца па поўнай праграме у вайну з заходняй цывілізацыяй. І пакуль яны самі разумеюць, што яны не гатовыя да гэтай вайны. Гады 3-4 таму былі прагнозы, што Кітай можа быць падрыхтаваным да гэтай вайны да 27-30 году. Так што ў нас ёсць некаторы час яшчэ пажыць да гэтага канфлікту. І за гэты час, адпаведна, могуць адбыцца і перамены. У чэрвені будзе гэтая канферэнцыя па міры ў Швейцарыі. Цяпер таварыш Сі Цзіньпін паехаў па Еўропах. Я думаю, каб данесці яго не будзе ў Швейцарыі, я думаю, ён будзе даносіць цяпер свае пазіцыі па гэтым пытанні. І там будзем паглядзець, чым гэта скончыцца для нас і для свету ўсяго. Мы ўжо пагаварылі, канешне, Расія, так у экспрэс-фармаце. Кітай, магчыма, будзе так хітра дапамагаць, калі сам не ўключыцца там у вайну па поўнай праграме, гісторыя з Тайванем і гэтак далей. Я проста ў экспрэс-фармаце хачу прабегчыся, так? Паўночная Карэя, зразумела, як не самы такі стейкхолдер, але тым не менш, правільна? Так. І тут я заўважыў, зараз мы вернемся да спісу, кароткі каментар па Паўночнай Карэі. Усе ведаюць, што Паўночная Карэя пастаўляе зброю Расіі, снарады ў першую чаргу, снарады, ракеты. І нават судзячы па тым, што пішуць так званыя ваенкоры расійскія ў тэлеграм-каналах сваіх, вельмі шмат прэтэнзіяў да гэтага ўзбраення. Уступленне ў вайну Паўночнай Карэі
безумоўна, прывядзе да паразы Паўночнай Карэі. Яна разлічвае ў асноўным на сваю артылерыю, яна сапраўды можа там за лічаныя гадзіны сцерці Сеул з зямлі сваёй артылерыяй, но не больш за тое. Пайсці кудысьці далей будзе ёй цяжкавата, асабліва улічыўшы, што Злучаныя Штаты клятвена абяцаюць упісацца за Паўднёвую Карэю, за Японію. Вось, і тут Паўночная Карэя будзе думаць, канечне, вельмі доўга. Далей прыходзяць на розум Індыя і Пакістан. Вось Індыя гэта найбуйнейшая у свеце дэмакратыя, ну, самая населеная краіна ў свеце. Да, якая вельмі любіць расійскую нафту зараз купляць і прадаваць у заходнія краіны. З аднаго боку любіць, канечне, але з іншага боку яна ўсё ж такі азіраецца на санкцыі, санкцыйны рэжым. І яна так разумее таксама, што існуюць чырвоныя лініі, за якія заходзіць зусім не варта. І Індыя, яна будзе трымацца таксама ў баку ад гэтага патэнцыйнага канфлікту, бо ў яе цёркі з Кітаем. Старыя, традыцыйныя гэтыя цёркі, у тым ліку тэрытарыяльныя. І таму Індыі тут будзе, ну, скажем, яна будзе хутчэй імкнуцца да нейтралітэту. Яе спрабавалі ўключыць у гэтак званае ўсходнеазіяцкае НАТО, амерыканцы, но ўсё ж такі пазіцыя кіраўніцтва на чале з Нарэндра Моді, які будзе хутчэй за ўсё пераабраны на пасаду прэм'ера на выбарах, якія цяпер ідуць у гэтай краіне, яна не дала падключыць Індыю, і зноўку вось гэтыя супярэчнасці з Кітаем, яны і эканамічныя таксама, яны будуць трымаць Індыю ў баку. Пакістан тое ж самае. Пакістан гэта вельмі такая краіна, ну, цяжкаватая. Там вельмі шмат радыкальных груповак, у іх даволі моцны ўплыў, чаму вельмі страшацца поспеху пакістанскай ядравай праграмы, бо будзе вялікая рызыка, што ядравая зброя трапіць у рукі гэтых радыкалаў. А ім ужо будзе пофіг там, захад, усход. Вось, яны гэта будуць выкарыстоўваць у сваіх вельмі цьмяных для іх саміх мэтах, што робіць гэтую зброю яшчэ больш небяспечнай. Ну і тым больш, што паміж Індыяй і Пакістанам таксама, як усім вядома, вялікія цёркі. Ось, і тут думаць, што яны ўвойдуць у сур'ёзны саюз, тым больш супраць краін захаду, што будзе пагражаць сур'ёзнейшымі наступствамі, таксама вельмі слаба ў гэта верыцца. Калі ісці далей з кандыдатаў на удзельнікі ў такім саюзе, ну, уласна кажучы, на Блізкім Усходзе вось Іран. Іран таксама, я б казаў, вагаецца. З аднаго боку, ён, канечне, вельмі радыкальны ў сваёй рыторыцы, но мы ж бачылі вось гэты абмен ударамі, так? Страшнымі ударамі паміж Ізраілем і Іранам, дзе іранцы там загадзя папярэдзілі: ух, мы зараз на вас вось запусцім нашыя шахеды, і вось яны вось праз столькі-то гадзін вы іх чакаеце вось там. І крылатыя ракеты пашлем, но не хвалюйцеся, яны прылецяць разам з шахедамі ў той жа час і ў тыя ж месцы. І другія: ох, мы зараз адкажам за гэты акт агрэсіі, мы зараз як запусцім, а вось глядзіце, мы запусцілі, там ні па каму не пацэлілі, не, ну добра, все. Фу. Вось, то бок, насамрэч, гэтымі ударамі Іран і Ізраіль абодва прадэманстравалі, што яны абсалютна не жадаюць вайны. Ну, абсалютна, паміж сабой. Вось, і з гэтага мы можам зыходзіць і выкрэсліваць Іран вось гэтай групоўкі. Афрыка, там, дзе Расія, ну, проста найактыўнейшая цяпер. Вагнера няма групы вельмі эфектыўнага інструменту пранікнення туды, но ёсць афрыканскі корпус, які перайшоў пад дзяржаўнае крыло, дакладней быў утвораны пад дзяржаўным крылом, ёсць ўсё ж такі рэшткі нейкіх прыватных военных кампаніяў, вось парэшткі гэтай самай групы Вагнера. Там, канечне, ёсць поспех, яны прасоўваюцца па Сахеле,
Гэта пояс афрыканскіх краін, які ідзе на поўдзень ад Сахары. Вось там ёсць краіны, дзе прысутнічае расійскі кантынгент, дзе даволі моцны расійскі ўплыў, но гэтыя краіны таксама наўрад ці упрагуцца вось у гэты канфлікт. Усё ж такі яны разумеюць, дзе іх рэсурсік, дзе магчымасць багаццяў нейкіх прыдбаць, дзе ёсць перспектывы вырашэння праблемаў унутраных. І гэта далёка не Расія. Гэта Амерыка, Еўропа, Кітай. Вось што у нас застаецца у актыве? Куба. Ну, Кубе, каб чужую дзеўку скрасць, трэба пыл мець і страсць. У Кубы цяпер задача на кладбішча не папасць. Як, уласна кажучы, і ў венесуэльскага рэжыму чавіста, у якога яшчэ і выбары ў гэтым годзе, і мала ли як на гэтыя выбары адрэагуе венесуэльскі народ. Так што вось наш бліц-ваяж па патэнцыйнай вось гэтай восі зла паказвае, што рэсурсікі ў восі зла вельмі абмежаваныя. Ну так, рэсурсікі абмежаваныя, і з такімі раскладамі, калі з іх сыходзіць імавернасць трэцяй сусветнай, яна так сабе. Але, шаноўныя сябры, у дадзены момант пакуль яшчэ Расія, я б сказаў, на кані, маюць пэўныя поспехі, і вялізная небяспека для Беларусі, яна застаецца, самая вялікая з часоў Другой сусветнай вайны. Гэта таксама трэба ўлічваць, калі ласка, пакідайце каментары пад гэтым відэа, што вы думаеце пра перспектывы трэцяй сусветнай. Будзе, не будзе, ці згодныя вы са спадаром Яўгенам, з ягонай аналітыкай. Спадар Яўген, шчыра дзякую вам за ўдзел у этой праграме. А я б яшчэ дадаў невялічкую фразу наконт таго, што цяпер нясе найвялікшую небяспеку для чалавецтва. Гэта ілюзія. Па-першае, гэта тая ілюзія, пра якую мы ўжо казалі, якую даводзіць расійская прапаганда да еўрапейцаў, да, уласна кажучы, да ўсяго іншага свету. Што Расія гэта добра, што Расія гэта коцік, што галоўныя ворагі чалавецтва і міру гэта нацыянальныя ўрады. Вось гэта першая складаючая гэтай небяспечнай ілюзіі. Другая небяспечная ілюзія, больш небяспечная, чым першая. Гэта ілюзія Пуціна і расійскае кіраўніцтва, што спроба давесці гэтую ілюзію да астатняга свету была паспяховай. Вось як яны паверылі, што украінцы будуць іх з кветкамі сустракаць і таму палезлі туды, так яны могуць сабе пераканаць, што еўрапейцы будуць іх сустракаць з кветкамі і палезуць. Канечне, яны будуць у выніку знішчаны. Но колькі народу пры гэтым паляжа? І ў Беларусі найвялікшая праблема для нас. Найвялікшая. Спадар Яўген, яшчэ раз шчыра вам дзякуе, што надалі час. Жыве Беларусь! Жыве вечна!